Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, хлопчики і дзяўчынкі. З вами Усмешка і час казкі. Пригоди мишенят Мануеля і Діді. Книжка. Мануель шукає Діді. Раптам бачить, той ляжить ля пагорку і гартає вялізную книгу. «Цікавая книжка?» – питає Мануель. «Ну, Дота, померці можна», – адказвае Діді. «Я ледзьве не заснуў». «У мяне ёсць ідэя», – натхняецца Мануэль. «Давай мы наробім з яе самалёцікаў». Діді выдзірае з кнігі старонкі, а Мануэль робіць іх самалёцікі. Потым сябры іх запускаюць. Самалёты павольна плаваюць у паветры. Цудоўная забава. Пачынаецца дождж. «Мануэль, хутчэй бежым дадому, а то прамокнем», – кліча Діді. А Мануэль ставіць кніжку на вокладку, нібы дах, і кажа: «Вось бачыш, Діді, часам і сумныя кніжкі бываюць вельмі карыснымі». Вулканы. Цудоўным сакавіцкім днём, як толькі прыгрывае сонца, Мануэль выносіць свае кактусы на двор. Ім трэба дыхаць свежым паветрам. А тут прыбегае Діді. «Мануэль, Мануэль!» – крычыць ён яшчэ здалёк. «Хутчэй ідзі сюды! Я пакажу табе нешта незвычайнае». І Діді вядзе Мануэля на палянку. Глядзі! О, там выбухнулі 2 вулканчыкі. «Сапраўды!» – скрыквае ўражаны Мануэль. Мышаняты падкрадваюцца бліжэй да земляных горак, якія пахнуць дымам. Раптам з адной горкі вылазіць чорная постаць. Мышанятам аж дух заняло ад страху. «Прывітанне, мышкі!» – кажа крот. «Я зрабіў вясновую прыборку і спальваю старое лісце. Спадзяюся, вам не перашкаджае дым». Фатэль. Мануэль і Діді знайшлі на сметніку стары фатэль. Мышкі хочуць забраць яго дадому. Мануэль прыкручвае колы. «Бачыш, Діді, – кажа ён, – цяпер будзе зручна яго штурхаць». І для праверкі Мануэль і Діді сядаюць у фатэль. О, як у ім добра! І раптам фатэль пачынае каціцца ўніз. Зараз будзе бяда. Стары фатэль разам з мышанятамі ляціць
проста ў рэчку. Плюх, і фатэль патрапіў у ваду. Дзідзі і Мануэль спалохаліся. Але нічога кепскага, на шчасце, не здарылася. Да ўсяго фатэль умее плаваць. І цячэнне нясе яго ўніз па рацэ. «І што цяпер рабіць?» – пытаецца Дзідзі. «Чакаць», – адказвае Мануэль. «Можа, так і дадому дабяромся». Гэтае падарожжа закончылася каля бабровай хаты. Адтуль вылазіць бобр, Карл, і радасна кажа: «О, Мануэль і Дзідзі, вялікі дзякуй, гэта ж мне падарунак, гэты фатэль, я ж якраз такі хацеў сабе на дзень народзінаў. Вы малайцы!» Арэхавыя шкарлупкі. Пад акном вавярчаняці ляжыць цэлая куча арэхавых шкарлупак. І Мануэль прыдумаў, што з імі можна зрабіць. Сябры прыносяць стол і пачак паперы. І Мануэль піша запрашэнні на свята вясны. Яны кладуць запрашэнні ў шкарлупкі, цягнуць іх да берага і спускаюць на ваду. Цікава, ці даплывуць караблікі да чаротавых мышэй? А тым часам Мануэль, Дзідзі і вавярчанё пачынаюць рыхтавацца. І вось на захадзе сонца у чаротавых зарасцях заўважылі нейкі рух. А пасля адтуль вынырваюць 4 лодкі з мышкамі. Іх радасна вітаюць на беразе. Пры святле лямпаў банкетуе вясёлы мышыны народ. Вечар цудоўны і лагодны. А калі надыходзіць поўнач, у неба ляцяць феерверкі. Паветраны шар. Мануэль і Дзідзі знайшлі хатні тэпцік. З яго атрымаўся б выдатны мышыны карабель. Але, на жаль, тэпцік дзіравы. Праз нейкі час мышаняты бачаць паветраны шар, які захрас на дрэве. Яго кошык ад моцнага ўдару раструшчыўся. Цвыркун у роспачы. Як мне яго паправіць, сумуе ён. Я ж хацеў сёння даляцець да мора. А Мануэль ведае, як дапамагчы. Разам з Дзідзі яны прыносяць тэпцік. Вось новы кошык для паветранага шара, кажа ён. Агульнымі высілкамі яны прымацоўваюць тэпцік да шара. Цыркун вельмі радуецца, бо Мануэль і Дзідзі таксама хочуць ляцець. І прыгоды пачынаюцца. Шчаслівага падарожжа, сябры! Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами.
Да новых казачных сустрэч!